Урачыстая музыка і салдацкі строй. Для гэтых хлопцаў гэты момант рубеж. Яшчэ учора яны былі студэнтамі, рабочымі, выпускнікамі школ, а сёння паўнапраўныя вайскоўцы. Працэдура выверана да секунды. Голас можа дрожаць ад хвалявання, але словы вымаўляюцца цвёрда. Прысяга – гэта не проста фармальнасць, гэта юрыдычны акт, які пацвярджае гатоўнасць абараняць суайчыннікаў, суверэнітэт і інтарэсы роднай дзяржавы. Каждый военнослужащий, каждый мужчина должен пройти через это, принять присягу. Это, так сказать, честь для меня. И сегодняшний день войдет, так сказать, в историю моей жизни. В дальнейшей жизни буду оберегать нашу страну, наших жителей и также семью свою, всех белорусов, так скажем. За спінамі новабранцаў іх сем'і. Для бацькоў гэты дзень напоўнены і гонарам, і лёгкай трывогай. У вачах маці чытаецца пяшчота, а ў бацькаў усведамленне таго, што іх сыны становяцца мужчынамі. Бачыць свайго дзіцяці ў форме – гэта вышэйшая ступень прызнання яго даросласці. Менавіта гэтая безумоўная падтрымка блізкіх дапамагае хлопцам лягчэй адаптавацца да суровага вайсковага рытму. Для нашей семьи сегодня это самое знаменательное событие, потому что наш сын будет принимать присягу, и для нас это честь, гордость. И сегодня наше мнение, всей нашей семьи мнение о том, что самое важное клятва, которую дает мужчина, это Родине. Военная служба з пакалення ў пакаленне застаецца важным этапам сталення. Яшчэ раней казалі, хто не служыў, той не ведае жыцця. І гэта мела пад сабой глыбокі сэнс. Сёння гэта не проста прымаўка, а прызнанне жыццёвага вопыту і характару. Служба загартоўвае волю і вучыць адказнасці, якую немагчыма атрымаць на грамадзянцы. Гэта праверка на трываласць, якую павінен прайсці кожны, хто хоча быць абаронцам. Издревле вообще всегда считалось, что мужчина становится мужчиной только после того, когда выполнит свой воинский долг. Сегодня наше новое пополнение приняло присягу и видели, какие у них лица. Обычно говорят, молодежь шла к нам заряженная, готовая служить во внутренних войсках. Урачыстая частка завершана, але для больш чым 10 тысяч новабранцаў па ўсёй краіне ўсё толькі пачынаецца. Прысяга – толькі першы крок, сімвалічны рубеж, за якім стаіць доўгі і няпросты шлях. Наперадзе ў хлопцаў суровыя вайсковыя будні, жорсткая дысцыпліна і сур'ёзная баявая падрыхтоўка. Сёння яны афіцыйна прынялі на сябе адказнасць за бяспеку дзяржавы, а заўтра дакажуць справай, што вартыя звання абаронца Беларусі. Михаил Синицын, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».